Прывітанне, паважаныя сябры, аматары беларускай мовы, а таксама тыя, хто проста выпадкова трапіў сюды. Дадзенае відэа з'яўляецца працягам нашай гісторыі пра ўзнаўленне прадзедавай хаты з узроўню вясковага алкапрытону да нармальнага стану. Пра гісторыю дадзенай хаты ў першай частцы. Спасылка ў апісанні. Калі не бачылі, азнаёмцеся. Пасля таго, як большая частка смецця была вынесена ці скінута ў кучы, што пазней мы планавалі вывезці на сметнік, было больш-менш зразумела, што мы збіраемся бачыць у дадзеным доме напрыканцы нашай працы. Мы расчарцілі схему будынку і прыкладна ведалі, што ў нас павінна атрымацца, дзе і што будзе знаходзіцца. І для рэалізацыі нашага плану мы вырашылі знесці сцяну, што дзяліла хату на два памяшканні. А перад гэтым апранаем сродкі аховы дыхальных шляхоў, бо разлічваем, што пыл ізноў падымецца да гары, калі мы пачнём працу над ліквідаваннем сцяны. Спачатку вырываем гарызантальныя дошкі, што фіксуюць іншыя зверху і знізу з абодвух бакоў. Пасля іх выдалення сцяна пачынае хістацца ў розныя бакі і ледзьве трымаецца. Але гэта не зусім тое, што нам патрэбна. Мы вырашаем акуратна. Я сказаў акуратна выбіваць дошкі, каб выкарыстаць іх для якой-небудзь іншай справы. Магчыма, штосьці збудуем з іх альбо ператворым на мэблю. Каля печы існуе дадатковая фіксацыя да сцяны. Яе таксама вырываем цвікадзёрам. Пасля гэтага трапнымі ўдарамі бліжэй да цвікоў выбіваем дошкі адну за адной. Рухаемся з двух бакоў, ад чаго справа ідзе ўдвая хутчэй. Але хлопцы крыху перастараліся з магутнасцю ўдараў, таму ад сцяны адлятае яшчэ і сярэдні гарызантальны брус, прымацаваны да бэлькі. Без яе сцяна не проста пачала рухацца, яна пачала танчыць, быццам ведала цытаты з паблікаў у соцсетках. Танчы, быццам ніхто не бачыць, жыві, як у апошні дзень. Ну, для дадзенай сцяны гэта сапраўды апошні дзень. Дошкі выносім на вуліцу і там выбіваем і дастаём цвікі. Хтосьці пачынае сябе ўяўляць героем баевіка і спрабуе выбіць дошкі з нагі, чым яе і пашкодзіў. Толькі інструментам і толькі накіраваным ударам. Цяпер пасярод хаты засталіся дзверы з каробкай. Ніякіх сакрэтаў тут ужо не схаваеш. Але праз 5 хвілін знесены і яны. Працягваем выкідваць смецце. Цяпер ёсць вольная пляцоўка ў дальнім куце хаты. Туды мы і складаем тыя дошкі, што яшчэ прыдатныя да выкарыстання, каб не трымаць іх на вуліцы, падвяргаючы шкоднаму ўздзеянню навакольнага асяроддзя. І вось у нас ёсць невялікі запас піламатэрыялу. Пасля нашай працы знешні выгляд хаты відавочна змяніўся. Тут стала нашмат святлей, больш няма прыгнечанай атмасферы. Ды і рухацца па хаце стала прасцей. Металічнай шчоткай ачышчаю старую аблупленую фарбу з аконных рам. Пасля гэтага пераходжу да печы. Яна даўно не выкарыстоўвалася па свайму прамому прызначэнню, а ператварылася на смеццезборнік. Перад іншымі этапамі працы старанна вычышчаю яе. О, цікавая знаходка. YouTube адукавальны. Ніколі не выкідвайце такія рэчы ў печ ці грубку, ці ў кацёл, ці ў вогнішча. Вось, відавочныя парады даю. Балоны, неважна з-пад чаго, выбухаюць. Хто б мог падумаць? Пад печчу знаходзіцца схованка, падпечак. Гэтую прастору выкарыстоўвалі для захоўвання розных рэчаў. А яшчэ апавядаюць, што ў самую халодную пару
Тут маглі трымаць нават курэй ці іншую дробную жыўнасць. Зараз жа тут знаходзіцца невялікі запас дроў. Пакуль дастаём яго, каб навесці парадак, а далей будзем бачыць, што тут магчыма будзе размясціць. А ў гэты час прыбывае дапамога. Дзядзька пакінуў нам воз і сказаў грузіць яго, а пасля працы над вячоркам ён вывезе груз туды, дзе яму самае месца, на сметнік. Смецця назбіралася цэлая гара, таму шчыльна трамбуем яго на возе. Патрэбна вывезці ўсё адным рэйсам. Пасля падмятаем падлогу, папярэдне апрыскаўшы яе вадою, і выносім бруд. Такім чынам памяшканні становяцца вольнымі, больш карыснай прасторы, а таксама чысцей паветра. Актыўна выветрываем памяшканні. Пасля такога цікавага і насычанага дня дом выглядае зусім іншым. Прасторна, амаль чыста, светла і ўтульна. Ужо праглядаюцца рысы будучага інтэр'еру. Адчуваецца, што наша праца ідзе ў правільным накірунку, але ўсё самае цяжкае і складанае яшчэ наперадзе. І самае складанае мы пачынаем на наступны дзень. Гэта праца адніме ў нас не 1 дзесятак гадзін стараннай працы, ачыстка сцен. Справа ў тым, што пасля таго, як былі зняты шпалеры ды газеты, на сцянах засталося шмат кавалкаў паперы, што намертва прычапіліся да дрэва. Адзіны спосаб, каб гэта выправіць, шкурыць сцены. А паколькі электрычнасці тут няма і блізка, тым больш на генератар у нас бракуе грошай, а таксама, каб зберагчы структуру дрэва як можна лепей, то пачынаем уручную шліфаваць сцены. Наждачная папера з буйным зернем – лепшы наш сябар на бліжэйшы час. Не забываем пра сродкі аховы органаў дыхання, таму што пыл зноў наш сусед, папяровы ды драўляны. А таму на твар павязку і на працу. Некаторыя ж з нас не баяцца друзу і пылу, таму працуюць так, прыпыняючыся толькі на тое, каб кашлем выгнаць пыл вонкі. Я ж не развітваюся са сваёй улюбёнай майкай, што насіў яшчэ на другім курсе універсітэта. З яе і зрабіў маску на твар. Пакуль усё ідзе роўна, і зноў пачынаецца брудная праца. Вырашаю адразу зняць з печы тынтоўку, каб ацаніць унутраныя пашкоджанні і спланаваць рамонт старой печы. Акуратнымі хуткімі ўдарамі малатка адбіваю ад цэглы ўсё лішняе. Таксама ачышчаю і драўляны падмурак. Такая цікавая канструкцыя – печ з цэглы, а падмурак з дрэва. Справа гэта не хуткая, але спяшацца і не патрэбна, каб яшчэ больш не нашкодзіць гэтаму вырабу даўно мінулых дзён і не павялічыць сабе аб'ём працы. У печы знаходзім здаравенны камень. Пытанне, што ён там рабіў, пакідаем па-за дужкамі. Відаць, мясцовыя выпівохі выкарыстоўвалі яго замест спартыўнага снарада, дэманструючы адзін перад адным свае сілавыя здольнасці. Ну, у каго яны засталіся яшчэ, пасля ўжытых алкагольных напояў. Але гэта толькі адна з версій. Сам жа камень мы пакідаем яшчэ для якога-небудзь праекта на будучыню. Сцены ўсё болей і болей набываюць закончаны выгляд. Старое дрэва выглядае вельмі каларытна, прыемна радуе вока і натхняе для стварэння чагосьці творчага. Такога эфекту мы і чакалі. Кожны раз, калі заходзіш у хату, нага непрыемна чапляецца за аголеныя дошкі падлогі ў калідоры. Месцамі яны зусім сапсаваныя, чарбатыя, з'едзеныя шашалем. Вырашаем гэта выправіць, закрыўшы дэфекты новай дошкай. Для гэтага ўсе дошкі спілоўваем па аднолькаваму ўзроўню да непашкоджанай структуры драўніны. А з кароткіх дошак збіваем франтальную заслону. Адразу правяраем, каб старым дзвярам гэта не перашкаджала адчыняцца.
Дошкі прыбіваем на цвікі. Пакольку пытанне гэта часовае, то і выкарыстоўваем не надта ж патрэбны матэрыял. З дапамогай бензапілы выразаем патрэбнага памеру дошкі. Адразу ж вырашаем, што зробім яшчэ і новы ганак, каб уваход у хату быў больш прыемны. Канешне ж, і пра знешні выгляд не забываем. Адрамантаваны ганак таксама функцыянальна спрыяў нашай працы. Бо хадзіць туды-сюды даводзіцца не адзін дзесятак разоў на дзень. Яшчэ адзін дзень плённай працы прайшоў. Зноў аглядаем хату. Прыемна бачыць, што твая асабістая праца пакідае сляды на якой-небудзь рэчы. Адчуваеш сябе мастаком, што з дапамогай фарбы, пэндзля і мальберту перадае сваё бачанне гэтага свету. Вечар паціху надыходзіць на вёску, гарачыня спадае і дае магчымасць адпачнуць і абдумаць планы на будучыню. У наступныя ж дні праца амаль не рухаецца. Менавіта так здаецца. Знешні выгляд хаты амаль не змяняецца, таму што большая частка часу ідзе на тое, каб канчаткова зашкурыць сцены, не пакінуўшы нідзе ні кавалка паперы, ні плямы фарбы ці клею. Праца даволі тонкая, але, магчыма, яшчэ больш затратная ў пытанні прыкладзенай сілы. Пасля таго, як усё лішняе было прыбрана з асноўнага пакою, выяўляецца велізарная праблема. У самым дальнім куце вельмі моцна прасядае падлога. Калі пытанне ў падвалінах, наша праблема павялічыцца ў некалькі разоў. Спадзяёмся, што гэта не так, але даведацца пра гэта можна толькі ацаніўшы ўсё на ўласныя вочы. Адзіраем плінтус і некалькі дошак з падлогі. На наша шчасце, праблема толькі ў дошцы і ў лагах, на якіх яна ляжыць. А гэта значыць, што перспектывы нядрэнныя. Адразу знаходзім вырашэнне дадзенай праблемы. Ды не толькі яе. Пакуль я шукаю патрэбную дошку на замену, здымаюцца астаткі тынтоўкі з печы. Недзе пасля паўгадзіны працы застаецца толькі аголеная цэгла. І зноў гурбы смецця на падлозе. Адразу ж правяраем, як трымаецца цэгла. Тут амаль без дэфектаў, што не можа не радаваць. Тут мы з братам і вырашаем скончыць інтрыгу і нарэшце праверыць, а ці выконвае печ сваю асноўную функцыю. Для гэтага рыхтуем некалькі лучын і распальваем невялікае вогнішча ў печы. Хлопцы сочаць за тым, якая сітуацыя знізу, я ж лезу пад страху, каб зразумець, ці прыдатны да сваёй функцыі комін. Пры сабе кожны трымае тару з вадой, на ўсялякі выпадак. Дзякаваць Богу, абышлося. У той частцы коміна, то праходзіць у памяшканні, не хапае некалькі цаглін. Такая ж сітуацыя і зверху. Але гэта не крытычна. Патрабуе некаторай увагі ў будучыні. Невялікі рамонт усё выправіць. Самае галоўнае, слуп дыму выходзіць менавіта там, дзе патрэбна, з коміна вышэй даху. І нідзе больш не зварочвае з вызначанага толькі яму шляху. Цудоўная навіна. Калі ўсё атрымаецца, атмасферу ў дадзенай хаце будзе падтрымліваць не толькі штучнае святло, але і бадзёры агеньчык. А ў асеннія дажджлівыя вечары тут сагрэцца можна будзе не толькі ад шчырасці сяброўскіх сэрцаў, але і ад старой печы. Так скончыўся наш тыдзень працы на дадзеным праекце. Спадзяюся, вам спадабалася, было цікава і прыемна паслухаць мой аповед. Дзякую вам за вашу падтрымку, за падабайкі, каменты да мінулага роліку. Нам вельмі прыемна. Кажу гэта ад імя кожнага, хто дапамагаў мне ў нашай працы. Падзяліцеся дадзеным відэа з сябрамі, паглядзіце іншыя відэа на канале. Калі ўжо глядзелі, пераглядзіце яшчэ раз. Вам добры настрой, а мне прагляды і падтрымка ў развіцці канала. Падтрымайце беларускую мову. Дзяліцеся відэа з сябрамі і ў сваіх сацыяльных сетках. Дзякуй за ўсё і убачымся!